Прывітанне, сябры! Вы на канале Сепультура Элайв і я Саша Чарнуха. А гэта значыць, што вас сёння чакае фантастычны беларускі канцэрт. Мы з вами сустрэліся на усе беларускім карпаратыве. Што гэта значыць? Гэта значыць, што тут зараз на трансляцыі беларусы з усяго свету могуць як след адпачыць, адарвацца пад любімыя песні. Хіба мы гэта не заслужылі? Канешне, заслужылі адпачыць крыху ад гэтага ўсяго гаўна, якое вакол нас. Таму сёння, сустракайце, для вас будзе выступаць цудоўны беларускі гурт Крамбамбуля. Вас любил, любовь еще в душе погасла не вообще. И я прочь вас еще люблю, воду и небо и землю. Гарсон, вина, я не люблю, коли война, а я люблю, коли весна, и летом осень и зима. И городы, озерный берег золотый. Люблю ночную магистраль и польку вальсы пастораль. Люблю коли сады квитнеют и поли. Люблю ходить, люблю сидеть, лежать и никуда глядеть. День, люблю я ночь, люблю я снег, люблю я дождь. Калі лясе, калі тачэ, і шмат чаго люблю яшчэ. Люблю ўсё, што называецца жыццё, і песню гэтую пяю пра тое, што жыццё люблю.
ёй зайграй, няхай танцуе цэлы край, няхай танцуе, няхай дае, няхай віно і сонца п'е. Ла-ла-лай-ла-ла, ла-ла-лай-ла-ла, каб не пакрыціць старых багоў, ахвярны твой гарыць агонь. Багі смяюцца табе ў твар, багі пяюць і п'юць нектар. Багі смяюцца, і ты я плач, мінай часта іх няўдач. Прадай гітару, купі коня, прадай коня, купі віна. Ла-лай-ла-ла, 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 ла-лай-ла-ла. Маша! Ну, агнішча, праўда? Мы толькі пачалі ўжо сапраўдная спёка. Я не ведаю, як вы там, каля сваіх экранаў, але мне тут просто цудоўна, неверагодна. І я спадзяюся, што вы падтрымаеце цудоўных музыкантаў, якія граюць сёння для вас, і заданаціце на гэты канцэрт, каб яны адчулі вашу падтрымку. Спадарства, вітаю вас у студыі, вельмі рады вас усіх бачыць. Хачу вам Мы таксама паведаміць вітаем апошняе... вас і ўсіх, і таксама вельмі рады бачыць усіх. Перад сабой тут, в гэтай вялікай онлайн-зале. Я хочу вам паведаміць апошнія навіны. Мы зараз правялі пераклічку, нас глядзяць з самых розных куточкаў гэтага свету. Ёсць Біярыц, ёсць Лісабон, ёсць Лейпцыг, ёсць Варшава і, канешне, шмат Беларусі, Барысаў, Мінск і іншыя гарады. Нават прыляцела адна цікавая гісторыя пра тое, як хлопец, які зараз жыве ў Казані, вывучыў беларускую мову, дзякуючы песням Лявона. Хіба гэта не прыгажосць? Прыгажосць? Вучыце беларускую мову, размаўляйце па-беларуску. Не жывіце ў Казані. Ну, натуральная прыгажосць, безумоўна. Але гэта не першы прыклад. Былі такія людзі з Расіі, не адзін, якія слухалі песні, вучылі мову пасля гэта. Не ведаю навошта, але, можа, потым паехалі куды-небудзь у Беларусь жыць. Слухайце, ну я ўпэўнены, што вас гэта цешыць, і гэта вельмі радасна, што па вашых песнях вучаць беларускую мову.
Ну як можа не цешыць? Хотя не только з России, Лявоні, у нас же ж ёсць спільні такі знайомі з Польщі, з Подляша, да, Адріян. Так, ёсць і Які польскія по-беларуску знаёмыя. вельмі Так. выдатна размаўляе, не? Клас. Рускамоўныя ўсяго свету, аб'яднайцеся. Яднайцеся і падчас Ой, гэтага эфіру таксама. Спадарства, ну, у нас сёння усебеларускі карпаратыў, усе беларусы ўсяго свету будуць танчыць, спяваць, але гэта яшчэ і провады лета. І ну, у мяне, натуральна, першае пытанне пра то, як вы правялі гэтае лета. Падзяліцеся сваімі ўражаннямі, што паспелі, чаго не паспелі. Ну, я каротка, што тычыць мяне, то мы двойчы ездзілі на балтыйскі адпачынак, такі прахалодны. Вось гэта ўжо дасягненне вялікае. А так мы гралі канцэрты, записывали сингл новый для гурта «Вольскі». І я што займаўся рознымі гатункамі творчасці. Пісаў карціны, пісаў прозу, ну, карацей, як звычайна, толькі больш інтэнсіўна, таму што лета — гэта ж маленькае жыццё, і трэба пражыць его так, каб не было потым пакутліва, балюча за самі ведаеце што. Ну, наверное, там же были не только творчие, там мы отпочивали. Пашка, вот памятаешь, мы с тобой... Олеся, ну ладно, это сам не Пашка, да, Пашка не тут, отпочивали. не зараз, адпачывалі. Займаліся асабістым жыццём. Калі няма пра што расказаць, то адпачывалі Ёсць, вельмі ёсць. добра. Ёсть, але Не, тады ёсць, не это- задонатить. Так, Але не ўсё, ёсць, але не ўсё, да. До речі, ось, ну, Лявоня правильно сказав, гэта лето, гэта маленькае жыццё, і я асабліва ставлюся так, што мне вельмі шкада кожнага дня лета, кожнага месяца, кожнага тыдня лета. Я вельмі стараюся шмат там дзе паехаць, там паадпачываць там і з сынам, і сам. То бок, да, былі тут. У Польшчы менавіта вельмі класна, што тут ёсць і горы, і мора. Ну, балтыйскае, але ўсё-такі ёсць. І шмат азёр, амаль што як у нас у Беларусі. Так што, да, ну, удалося паездзіць, паадпачываць. Але хіба беларускія азёры дзешавейшыя троху, чым польскія? Ну, калі на Мазуры, то да, там штосьці яны пераборшчваюць. ну так і якая-небудзь, я думаю, што Грэцыя таксама таннейшая за польскую Балтыку. Ну так, маеце рацыю. Але Слухайце, калі казаць пра польскія такія традыцыі і рэаліі, то у Польшчы лета яшчэ захапляе ладны кавалак верасня, так што не будзем уже так пасыпаць лета- галовы лета свае. яшчэ не Яшчэ скончылось. наперадзе Давайте яшчэ будем, ладны давайте кавалак. будем все-таки. Вот, я прошу. Добра пасыпем. Слухайце, я вось пра што хацеў з вами паразмаўляць. Сёння на гэтым канцэрце сабраліся беларусачкі, беларусы з усяго свету, каб проста павесяліцца, адпачыць, паслухаць добрую музыку, але гэтай вясёлай музыкі вось неяк так склалася ў Беларусі не так і шмат. Мне шмат ад каго прылятае, што няма ў Беларусі такога, каб вось проста павесяліцца, забыцца пра ўсё сумнае і проста паспяваць. Як вы думаеце, з чым гэта звязана? Чаму ў Беларусі так мала вясёлай музыкі? З жыццём беларускім, безумоўна, гэта звязана. Ну, калі мы... Я не ведаю, можа, это наступнае ваше пытанне. Холодновато так. І халаднавата так. Але калі мы стваралі праект «Крамбамбуля» яшчэ на самым пачатку, то нам трэба было гэты праект, каб адпачыць ад сваіх сур'ёзных песень і ад суворых рэаліяў беларускага жыцця. І мы самі сабе стваралі такі рэлакс, і публіцы таксама это было сугучна. Яна як высветлілася, таксама хоча і вясёлых песень таксама, а не толькі загрузы, якімі таксама мы умеем і любім рабіць. Ну, вось для гэтага быў створаны праект «Крамбамбуля», но не заўсёды ён вытрымліваў гэтую камедыйную нотку. Но нават калі мы спяваем пра нешта, напрыклад, пра антысавецкі супраціў, мы ўсё роўна іранічна пра гэта спяваем. Слухайце, ну вось вам было складана пераключыцца з даволі такіх складаных песень, няпростых, з такім кантэкстам вострасацыяльным на «Крамбамбулю»? Не складана. Наадварот, прагнула душа і сэрца вось гэта адпачынку, і ўсё вельмі арганічна атрымалася, так бы мовіць. Гэта не такі змушаны, што трэба адпачываць, і мы прымусім сябе адпачываць. Не, оно само неяк нараджалася і само неяк ішло. Ну, мне падаецца, што гэта вельмі важна для творцы, каб усё было арганічна і без прымусу такога, што вось трэба напісаць вясёлую песню, напішу вясёлую песню. Але можа у вас ёсць рэцэпт, там мы сёння пачуем шмат такіх усебеларускіх хітоў. Як пішацца гэты народны хіт? Слухайте, я не ведаю, як што пішацца насамрэч.
Самое лепшее, что пишется не на... Можно ж розныя рэчы пісаць. Можна пісаць музыку для тэатра, для кіно. І там ты ведаеш, пра што ты мусіш пісаць. І гэта таксама бывае не кепска зроблена, все добра, але найлепшае это калі ты просто сеў, і то прыйшло, і ты неяк оно само склалася, і ты не ведаеш, як это атрымалася. Ну, мне падаецца, з большасцю песень, якія сёння прагучаць, так і было. Так ладно, бо музыкі гэта што? Гэта мы, што такое? Мы гэта люстэрка, якое адлюстроўвае рэчаіснасць, тую, якую мы маем на дадзены момант. Раней, можа, больш весёлая была рэчаіснасць трошачкі, да, там, да пэўных там момантаў. Слухайте, зараз толькі, па-першае, ну, самаіронія, яна дапамагае. Мне здаецца, просто на які-то... Гэта дакладны рэцэпт. Ну, самаіронія дакладна, а цяпер яшчэ эту самаіронію і іронію даюць такія, як Грыша Азаронкі, там, слухайце, столькі матэрыялу для того, каб напісаць і весяліцца. Ну, от вы, Алесь Францішек, зараз ён так аж усміхнуўся, так. Вот вы сказали, о, згадалі, класна. Яшчэ чарачку хлоп кульнуў. Ну, хай павесяліцца таксама. Ім таксама не проста жывецца, мне падаецца. І вось, Паша, калі ўжо працягваць тваю ідэю пра тое, што ну, вось, музыкі гэта адлюстраванне, я зараз слухаю вас, і ну, ёсць аптымізм, ёсць нагода для аптымізму, і можна глядзець у будучыню ўсё ж такі з усмешкай. Давайте паразмаўляем пра цяперашні склад Крамбамбулі, таму што была нейкая паўза у жыцці гурта. Можа, распавядзеце, Лявон, пра ўсіх удзельнікаў патроху? Можа, караценька тады? Давайте так. Потому что мы только 2 песни сыграли, а мы уже размовляем более чем 2 песни. Просто тут справа тым, что вы, калі говорите Паша, у нас просто Паша, ну, Нейтан, мы назовем так само его Паша, ну, тому там треба, да. Тады давайте пра склад у наступную паузу, а зараз давайте распавядзем пра падарунак, які атрымае той чалавек, які зробіць самы вялікі донат падчас гэтай трансляцыі, тому што гэта вельмі важна. І я ўжо бачыў гэты падарунак, это будзе нешта, ну, сапраўды неверагодна фантастычнае. Я намаляваў такую пастэльную працу, так традыцыйная. Выглядае зусім традыцыйна, таму я вырашыў назваць нетрадыцыйна. Звычайна это называюць мастакі заход сонца над морем, там, над Адрыатыкай. Гэтая праца называецца «Пажар у рыбгасе». Спадарства, вас чакае карціна ад самого Лявона Артуровича Вольскага. Таму хуценька данатце і атрымайце гэты неверагодны падарунак. Гэта эксклюзіў, таму я шчыра заклікаю вас, ну, просто не прафукаць свой шанец. А мы працягваем слухаць і глядзець цудоўны канцэрт Крамбамбулі. Нарэшце. А у той каршонцы хайка молодая жидовка, ай, цук-цук, пом-кирм-пом-пом, хайка молода, хайка молодая, водкой шинковала, горелкой яй-лай, цук-цук, пом-кирм-пом-пом, водкой шинкова. А у той каршонцы два солдаты пили, ай-лай, цук-цук, пом-кирм-пом-пом, два солдаты пили, два солдаты пили, все хайку манили, жидовку, ай-лай, цук-цук, пом-кирм-пом-пом, все хайку манили.
суботу рано усе жили в школе, ай-лай. Зук-зук, пам-кирим-пам-пам, усе жили в школе. Усе жили в школе, а нахайка дома жидовка, ай-лай. Зук-зук, пам-кирим-пам-пам, а нахайка дома. А в неділю рано прийшли три подводи по хайку, ай-лай. Зук-зук, пам-кирим-пам-пам, прийшли три подводи. У першей подводе подушки, перины, у другой подводе серебра и золото, у третью подводу самокайка села жидовка, самокайка села, песеньку запела веселую, ай-ай, зук-зук, пам-кирим-пам-пам, песеньку запела. Не, это я сказал. «Ву!» А я повторю. Ну ладно, вам уже. Вау. Это такие традиційні білоруські пісні. Зараз одна, зараз буде друга. За її одразу в стик. Після третій. А після... Третя вже не народна. Уже не Уже традиційна. можна сказати, і народна. Песня про прыгнет по нами простого народу. Як служив же ж я у пана, ды на першалетейка лета. Ой, заслужив же ж я у пана курочку за это. Тая кура щебятура по подворку ходить и ходить. Эй! Кураняток за собою водить. Я служив же ж я у пана, ты на друга летика лета. Ой, заслужив же ж я у пана качашку за это. Тая кача дробна скача, тая кура шебятура по подворку ходить и ходить. Эй, кураняток за собою водить. Як служив же ж я у пана, він на третій летійка лета. Ой, заслужив же ж я у пана гусечку за это. Тая гуся, сюся, сюся, тая кача дробна скача, тая кура шебятура по подворку ходить и ходить. Эй, кураняток за собою водить. Як служив же ж я у пана, на чварталетійка лета. Заслужив же ж я у пана, індика за это. А то індик-дик-дик-дик-дик, тая гуся, сюся, сюся, тая кача дробна скача, тая кура шебятура по подворку ходить и ходить. Эй, кураняток за собою водить. Я у пана він на п'яталетійка лета. Заслужив же ж я у пана барана за гета. А той баран круторогий поламав паненкам ноги. А той індик-дик-дик-дик-дик, тая гуся, сюся, сюся, тая кача дробна скача, тая кура щебятура по подворку ходить и ходить. Эй! Я б там за собою водить. Як служив же ж я у пана, він шосталетійка лета. Ой, заслужив же ж я у пана телеша за гета.
дик-дик, тая гуся, сюся, сюся, тая кача, дрона скача, тая кура, щавятура, а по дворку ходить и ходить. Эй, курая так за собою водить. Як служив же ж я у пана, и на сёма лесі каета, ой, заслужив же ж я у пана девчину за это. Тая девка напилась, упала с печи, забилась, а той теля хвост отмерил, а той поворот круг дороги, поломал подневка в ноги, а той и дык-дык-дык-дык-дык, тая гуся, сюся, сюся, тая кача, дробно скача, тая кура, щавятура, а по дворку ходить и ходит. Кураня так за собою водит. Як служиш я у пана, эй-эй-эй-эй, як служиш я у пана, эй-эй-эй-эй-эй. Фу. Яшчэ да песні зараз не размова. Ну тут мы подбираемся для такого апошняга альбома, які вийшов 10 уже больше, да? Гадоў таму. Чырвоны штраль, іранічныя весёлыя песні пра антысавецкі беларускі супраціў. І вось уводзены ў гэты альбом Тоня Дудка песня. Вар'яты для своих мы все браты. Ой, заграйте ж вы музыки, ой, заграйте хоп-ца-ца. У наших гущанок диких будем разнявольваться, будем танчить вальсы, бойку, выпивать и попевать. А як солнце сыти, снопку пойдем разом воевать. Дудка, хочись, не жалейка, то винтовка моя трехлинейка. Тоня Дудка, учись, не жалейка, то винтовка моя трехлинейка. Леска шматы, танчить елка с хвоиной, танчить хлопцы и девчаты, танчу я и ты со мной. Не стреляйтесь музыки, не стихайте до вина, а як толькі солнце ўзыдзе, знов чакае нас вайна. Ты не Дудка, учись, не жалейка, твоя долга моя трехлинейка. Тоня Дудка, учись, не жалейка, твоя долга моя трехлинейка.
лутка гучить, не жалейка, то винтовка моя трехлинейка. То не лутка гучить, не жалейка, то винтовка моя трехлинейка. Ну, агніш гаспадарства. Хіба не так? Давайте пішыце ў чаце, ці падабаецца вам гэты канцэрт. Я ўпэўнены, што падабаецца, але ну, трэба нам у гэтым пераканацца ўсё ж такі. А з вами я б хацеў ўсё ж такі паразмаўляць самы час пра цяперашні склад гурта. Давайте прадстаўце, Лявон Артурович, усіх. Александр, гэты склад практычна за 10 гадоў змяніўся толькі на аднаго чалавека. І гэта трубач Нейтан Вільямс. Хто быў раней, мы не будзем казаць, бо для ягонай жа бяспекі. Усе астатнія, хто запісваў чырвоны штраль, праз Крамабулю прайшло вельмі шмат розных музыкаў. Розныя былі такія досведы супрацы з рознымі артыстамі, з такімі спевакамі, вядомымі людзьмі. Шмат інструменталістаў таксама прайшло праз нашы муфельныя печкі. Вось, таму, але вось, гэты склад, які тут стаіць зараз, ён практычна не змяняўся гадоў, не ведаю, ну, 10 дакладна, 10, 11, 12, напэўна. Можна назваць яго ўжо класічным складам Крамбамбуля. Хутчэй за ўсё, так раз уже столькі пратрымаліся людзі. Я вам нават скажу, мне літаральна пару тыдняў таму ліфтанула жанчына 46 гадоў з фразай «Я выросла на ваших песнях, спасибо вам за детство». Ну, да, просто мне 42. Ну, хлопцы, дзякую вам всім за дзяцінства 50-річных. Ну вось, бачыце, дарэчы, Паша Ракелян, ён вымушаны ездзіць, калі тут канцэрты, сюды, з іншага зусім горада, з іншай краіны. Ну так уже вымушаны. За што мы яму дзякуем. Задавальненне атрымліваю. Ну, яму загадалі, і ён вымушаны ехаць, а што рабіць? Ехать не хотел. А вы ехаць не хацелі. Слухайце, ну маім уяўленнем Крамбамбуля заўсёды была і ёсць цяпер супергуртом. Таму што усе музыканты са складу гурта, яны ўдзельнічаюць у шматлікіх праектах, і гэта сапраўды крута. Пачыналася ўсё ўвогуле з таго, што там быў у складзе і Кулінковіч, і Міхалок, і Кузьменка са Скрябіна. Але вось у мяне пытанне, адкуль там узялася Юнеш, як яна трапіла ў гэтую вашу кампанію? Ну, хацелася нейкай экзотыкі, і звярнуліся просто на Дзяржтэлерады, яно яшчэ не было такое галтелае тады, і да адных знаёмых запыталіся, ёсць хто-небудзь, хто спявае такім характэрна ўсходнім вакалам, спявачка пажадана. Ён сказаў, так, безумоўна, ты Юнеш? Ну, і мы сустрэліся, паразмаўлялі, і я задавальненнем, давайте. Я памятаю гэту гісторыю, сказалі Юнеш ці, ну, Шэр. Але Шэр, ну, якраз была занята, пісала свое это, таму Юнеш. Да, ну, логічна ж. Мне падаецца, гурт толькі выйграў. Гэта было менавіта так. Мы, на жаль, не ведалі, у вас што ігралі, але, ну, можа быць. Я заўважыў вось яшчэ што. У самым пачатку вы загралі песню «Люблю», і на альбоме «Каралі раёну» яна ёсць у двух версіях. Першая класічная, якую мы ўсе ведаем, а другая у версіі Яўгена Алейніка. Гэта той самы Алейнік, які любімую не аддаюць, як ён да вас трапіў. Ну, хутчэй за ўсё, это ён, той самы. Таму што, ну, як можа быць такое супадзенне і імя, і прозвішча? Досыць, ну, прозвішча, безумоўна, рознае бывае, такое, Алейнік, Алейнікаў. Ну, каб так супала, то наўрад ці. Ну, проста калі мы шукалі, хто б зрабіў такую версію электронную гэтай песні, то быў супрадюсер такі Жека Калмыкоў, ён яшчэ і зараз працуе. Вось, ён супрацоўнічаў з ляпісамі, з намі таксама. Ён сказаў, ёсць такі малады діджэй, ён можа зрабіць версію, ён такі творчы вельмі. Такі Женя Алейнік, ну, хай зробіць, мы паслухаем. Ён зрабіў, мы, ну нічого, нормально так, папсовенька гучыць. Ну, то бок быў такі хорошы хлопчык, так? Ну, я яго бачыў адзін раз, ну, ён так выглядаў такого багемнага зусім маладзёна. Я не ведаў, што ён потым пойдзе па этой, як называецца, галавакружны ўзлёт па службовай лесвіцы, называецца, хутчэй за ўсё. Кар'ерны ўзлёт, ну і ўсё вось гэта. Я, ну, для мяне это загадка, як так атрымліваецца з людзьмі, але атрымліваецца, бачыце, вось, пра гэта можна пісаць кнігі, здымаць фільмы, як быў багемны діджэй, які рабіў нейкія версіі, а ўрэшце рэшт вось прыдворны кампазітар. Ну, што зробіш? Раскажыце пра Нейтана. Як ён трапіў у Крамбамбулю? Ці можа хай Нейтан пра сябе раскажа? На это будзе па-ангельску гаварыць. Нейтан, Можа, can you па-польску. tell us about yourself?
And how did you get to Krambambula? Thank you. Yeah, it's funny history. I got to know Krembambula through Pasha. Which Pasha? Де ти, Паша? Да, ми разом, до речі, ми з Нейтаном разом і грали у інших таких гуртах, фанкових більше, з таким відомим з Америки музиком Лінар Джексон. І ось я так познав цього чоловіка. Ну, а далі він. И далее так. And yeah, ever since then, he introduced me to this fine group, and I've been playing and making music with these guys. Thank you. Yeah. Thank you, Nathan. Спадарства, у вас яшчэ ёсць цудоўная магчымасць атрымаць карціну ад самого Лявона Вольскага. У нас ўжо ёсць першая сур'ёзная, я вам скажу, заяўка, але я спадзяюся, што гэта толькі пачатак. Таму хуценька данатце, пакуль у вас ёсць такая магчымасць, а мы працягваем слухаць гэты цудоўны канцэрт. На сцэне Крамбамбуля. Як приходили к нам партизаны, гомонили лясы поляны, гомонили лясы поляны, як приходили к нам партизаны.
Зараз мікрафон передаємо. У нас демократи. Всі співають, усі творчо укладаються. Гэтую песню асноўная. Куплеты гэтай песні праспявае Алесь Францішак Мускевіч, басіст. Рэп-партыю прачытае Павел Ракелян. Рэфрэны праспяваю я. Дома і на праці у нас одні повстанці, всі будуть намагатися державу надурити, тихенько так змагатися, а увечері на танці, бо хочеться повстанцям увесь танцпляс корить. Серце повстанця б'ється у ритмі танця, хочеться повстанцю танці раз приходиться. Серце повстанця відчуває шанси, шанси на танцпляці, шва з ким познайомиться. Дзяўчынка, што гэта за ўчынкі, ты хочаш жа вам не згодна дзеля нашая свабода. Ты даже не мочым млява, ты мяне всего турбуеш, паказаць уже хутчэй, бо назаўтра бо не чуеш. Просто адкажы мне так, я жаўнер, а не мастак. Ты не маў же болей моцы, не маў же болей часу, ты хутчэй кажа ламацца, будзем палка цэлавацца. Серце повстанця б'ється у ритмі танця, хочеться повстанцю танці раз приходиться. Серце повстанця відчуває шанси, танці на танцпляці, шва з ким познайомиться. Хто млявий, а хто жвавий, але дурить державу. Для нас святая справа, святей за інші справи. Приємно для праці, приємно для повстанців. Туди накінуватися, де увесь танцпляс повстав. Серце повстанця б'ється у ритмі танця, хочеться повстанцю танці раз приходиться. Серце повстанця відчуває шанси, шанси на танцпляці, шва з ким познайомиться. Серце повстанця б'ється у ритмі танця, треба же повстанцю танці раз приходиться. Серце повстанця відчуває шанси, шанси на танцпляці, шва з ким познайомиться. Дякуємо за ваші аплодисменти, крики і за ваш танець. Наливайте. За ваш фанк-танець. Зараз така патріотична пісня. Її можна виконувати, я думаю, на конкурсах патріотичної пісні. Називається і патріотична назва «Гей, Літвіни, Бог нам радість».
святой земли. Росли до замка у печи, жили князі и короли. Простяжки с бровким шали кони, туды, где ворога стена, кипела зброя у долоня, и кто лишь землю протянул. Эй, Литвины, Бог нам радит, эй, Литвины, Бог нам радит, эй, Литвины, Бог нам радит, эй, Литвины, Бог нам радит. Няма кому же тем рыбиться, сышла эпоха змагаров. Стравнелый люд попадал ницма, первым чужим господаром. А лишь повинный гонор медь мы, ко мне прожить готовы. Худший нас кричать свежий ветер, коленям иных кто даты. Эй, Литвины, Бог нам радит, эй, Литвины, Бог нам радит, эй, Литвины, Бог нам радит, эй, Литвины, Бог нам радит. Эй, Литвины, Бог нам радит, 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 эй, Литвины, Бог нам радит. Спадарства, ну як вам канцэрт? Ну, огонь же, правда? Я сяджу і кайфую. Сапраўды, толькі у мяне одно пытанне ёсць да Пашы Аракеляна. Паша, адкажы, калі ласка, адкуль Я ўжо адказваў у мільён песні раз. 22 «Гэй, Ліцвіны» апынулася шотландская традыцыйная песня «Scotland the Brave». Як так атрымалася? Я, да рэчы, памятаю, калі мы пісалі гэты альбом, на альбом, як вы бачыце, там гучыць, ну, валынка шотландская. І гэта было такое творчае вырашэнне, кажу, давайте, валынкі няма, але давайте будзе класна спаць нейкую такую кшталту валынку, я заиграю 10 партый на сопрано саксофоне, там тысячку там расстроены, будзе гучаць як валынка. І вось мне такая вось тэма прыйшла ў галаву, а пасля мы запісалі альбом, мы яго выдалі, і я чытаю, хтось мне скідае твою рэцэнзію, Александр, написано, і вот такими словами, незразумела, як там апынулася традыцыйная шотландская песня. Якая традыцыйная шотландская песня? Я сам придумаў гэты матыў, які аказаўся традыцыйнай шотландскай песняй. Гэта паскудныя крытыкі, так? Да. Ну, да рэчы, нічога дзіўнага. Я неяк ува сне придумаў верш Рыгора Барадуліна, быў упэўнены, што гэта я напісаў. Ну, бывае, можа, мой І нават творчы праспяваў людзі. яго, так? Я нават аўтарскія правы спрабаваў зарэгістраваць, Пагналі. але, на жаль, іх уже зарэгістраваў Геннадзь Буравкі. Ну, ладно. Дзякуй за гэтую історыю. Хлопцы, ну, натуральна, Крамбамбуля пісала хіты, якія спявала ўся краіна. І я ўпэўнены, што і на карпаратывы вас запрашалі, і не раз запрашалі. Можаце распавесці Ну, пра вось самыя цяпер же шалёныя запрасілі на карпаратывы? карпаратывы. Вось мы іграем на карпаратыве. Гэты карпаратыў мы самі зрабілі для ўсіх беларусаў. А тут пытанне пра запрашэнне. Якія былі самыя экзатычныя, нечаканыя? Ой, ну всякие были. Всякие ж беларусы вынаходлівы народ. Быў такі карпаратыў вельмі давно, калі быў зняты адной такой багатай фірмай, цалкам гарналыжны гэты наш комплекс у Лагойску, і там
Все было бесплатно, напои все были бесплатные, за музыками треба было бегать и сочить, потому что стояли просто разливали бесплатно повсюду. Все, были реконструкции у Ладара Колса у Толкина. Там были гномы, вёска была, были там хоббиты, все это было. Ну, и сярод гэтага мы играли корпоратив. Атмасферна. Так. Розныя былі, бываюць такія тэматычныя. Чикаго 20-х трэба быць у адпаведным вобразе таксама там на сцэне. Бывало такое, што 3 карпаратывы в один вечар. Ох, як это ўвогуле... Ну так сядаеш у бус. Розныя склады. Мы за Лесем Мышкевичем граем один, Лявон с Пашем Трипотем там другие. Ну, это два раза. Ці ў Лявона ёсць Песняры двойнікі. такие, да. Але бачите, мой любимый был, мы до Реста играли, я до этого не згадаю, IBM, як его у нас называется, это контора айтишная, IBM. Сам не Так, памятаю. так, Ну, не важно, да, IBM. не важно. И такие великие там палацы спорту, типа палацы, Не, это была, это арена была. Менская арена, да, и Левонский вышел и сказал, с народинами ЕПАМ! Ось, и больше нас туда не запрашали. Але запрашали у ЕПАМ. Спадарства, калі у вас ёсць багатая фірма і вы хочаце запрасіць нейкі гурт на свой карпаратыў, то Крамбамбуля акурат можа прыехаць і заладзіць для вас сапраўднае свята. Ну, вы бачыце, што адбываецца на сцэне зараз, і я ўпэўнены, што ў вас будзе яшчэ гарачэй. Ну, нават калі фирма не богатая, перед банкротством, ну, слухайте, можно уже апошнюю такую Гульнуть кнопочку на поставить. апошнюю. Конечно, конечно. Ну, варианты есть, боже мой. Ну, например, на вас зусім не богатые, и банкротоваться не хочете. Но мы за Лесем Францишком Мышкевичем приедем. Ну, нормально, там можем, домовимся. Карацей, ёсць розныя варыянты, можна збіраць як канструктар. Калі ў вас няма фірмы, няма багатай фірмы, то проста заданатьце цягам гэтай трансляцыі. Гэта таксама будзе вельмі вялікі падарунак для гурта, а яшчэ вы можете атрымаць цудоўную карціну ад Лявона Вольскага. Мне падаецца, што самы час праанансаваць канцэрты найбліжэйшыя, якія будуць, магчыма, ну, не ў Крамбамбулі, а ў іншых гуртоў, якіх удзельнічаюць музыканты Крамбамбулі. Ведаю, што вы будзеце выступаць на Грай, і там можна будзе пабачыць амаль усіх удзельнікаў Крамбамбулі, акрамя Пашы і Нейтана. Будзе Вольскі, будзе Джей Морс, будуць Дзецюкі, это ўжо без вас, і Дай дарогу, таксама Ну, без можем вас. таксама з імі сыграць. Можаце таксама сыграць з Хай імі. прапановваюць. Магчыма, нейкія яшчэ будуць канцэрты бліжэйшым часам. Гэта якраз найбліжэйшы канцэрт на Грай фестывале, мы запрашаем вас туды. І там мы зайграем, дарэчы, новы сінгл, які яшчэ ніхто не чуў. Ён называецца «Пакідаем на потым». Не, ну хтосьці чуў, нават з прысутных тут. Музыкі чулі таксама. Вось. Такая, мне здаецца, агнявая песня. Прыходзьце, не пашкадуйце. Слухайце, а можаце невялікі цізер? Што за песня, калі чакаць яе? Песню чакаць 4 верасня. Яна выйдзе на платформах на ўсіх, на стрымінгавых. Песня, ну, я не ведаю, досыць цяжкая такая, сур'ёзная. У адрозненне ад тых, якія мы сёння граем. Ну, давайте пакуль весяліцца. Працягваем слухаць Крамбамбулю, глядзець канцэрт, танчыць, спяваць разам і, канешне, данаціць. Я страляў у міліцыянта, толькі куля ў бок пайшла. Як цяпер мне ў вочы глянуць людзям з нашага сяла. Міліцыян захланы з усходу адмыслова, шчапечыўся па-свойму, па-нашаму ні слова. Ён любіць самагонку і тлусты пачастунак, і дзяўчынаў мясцовых цягаю пастарунак. Я страляў у міліцыянта, толькі куля ў бок пайшла. Як цяпер мне ў вочы глянуць людзям з нашага сяла. Я з коцам пагражае, крычы, што ўсіх засудзіць, старых не паважае, малых зусім не любіць. Ён піша пратаколы, аддана і зацята, далі Бог камусьці трэба спыніць міліцыянта. Я страляў у міліцыянта,
куля ў бок пайшла. Я цяпер мне ў вочы глянуць людзям з нашага села. Балела так душа, ды Езус правду бачыць без нашага ўмяшання. Ён вырашыў задачу пасля п'яное ночы. Холодным ранкам золкім загнуўся наш паночак ад кепскай самагонкі. Я страляў у міліцыянта, толькі куля ў бок пайшла. Як цяпер мне ў вочы глянуць людзям з нашага села. Сам забіўся. Так. Каб заўсёды так было. Ну а зараз сольная будзе партыя Паўла Аракеляна. А кавы трэба папіць. Доўгая дарога, ён сёння палову дню ехаў з аднаго паўночнага горада, з іншай краіны. А, ну ему трэба яшчэ горла прамачыць, таму што звязкі, ну, разумееце. Адна справа дудзець у саксафон, іншая справа зусім спяваць. Зараз ён будзе менавіта займацца вакальным мастацтвам. Давай, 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 давай! Залез у хлопчика, я не думал, не чакал, только сердце мне разбило. Председателя дочка, председательской дочкой, мне уж позыр я над рогой. Не я наша мама бабушка, загорю дорогой. Мама, не журися, я маюся я свет, мне завжди корисно, кастельний пістолет. Что за страх? Быть мне было подстал, только сердце мне разбило. Комиссарова сестра, с комиссаровой сестрой, мне уж позыр я под горой. Где я нашептала городца, загорю от раку. Мама, не журися, я боюся як свет, мне завжди корисно, кастельний пістолет. До серця не дари, не упалюють червоні ягоди. Что залез у хлопчука, я не думал, не чакал, только сердце мне разбило.
Ау! Мама, не журися, я боюся, як слід. Бо не завжди корисно достати пістолет. Мама, не хвалюйся, до серця не бери. На дне не упалюють червоні ягори. Мама, не журися, я боюся, як слід. Бо не завжди корисно достати пістолет. Мама, не хвалюйся, до серця не бери. Женят шатають в лісі, найлепші я сябри. Зараз ще одна пісня. Реконструкція історична називається «Червоний штраль». Шансон, балада. До речі, там може хай би написали, як бавлять час. Це ж корпоратив все-таки. Може хай Як у вас відоси, фотки скидують. Там, там. Що ямо, що п'єм? З Бо ким хочеться сидім? фідбека некого, ні? Ну, принаймні написати, що там. Але хаця б напішыце прынамсі, як вы бавіце гэты час. Можа, у вас ёсць куфаль піва, келіх віскі з сабой, вы слухаеце, глядзіце трансляцыю, ці нешта іншае. Дарэчы, вы можете таксама задаваць свае пытанні ў гэтым чаце, і мы іх агучым, зададзім музыкантам, таму не саромейцеся, ребята, у нас сёння карпаратыў, давайте выпускаць усіх унутраных дэманаў і тусіць разам. Ну, Ось, менавіта. Ну, зараз, хто читав твори Сергія Пясецкага, той зрозуміє. У установі пітної карчме червоний штраль. Зустрінеться поляква, Габриель і Васка. Сядять контрабандисти, агенти махляри, і чарками жонглюють до поздньої пари. Замовився Пітер Півзнер, пограв, сказав Адам, а нет, тутейший гіцаль сказав, Хочу, мадам. але офіціант його прилюдно читав. У нас тут профіль бітний, мадами прав квартал. Завсьоди клуб, завсьоди бар, і музика у карчмі, червоний штраль. А я сяджу в тянечку, мяне не бачно там, і слухаю, що каже советский капітан. Во капітан Єгоров, як вип'є 200 грам, закритий без примусу, розповідає сам. І капітан Єгоров, червоний як бурак, упевнено говора про їхній новий танк. І він каже: Місія хлопів, усе на всій землі. Вам може вже хобіт? Ти що, я ще налів. завсьоди клуб, завсьоди бар, і музика у карчмі, червоний штраль. Так капітан щоночі своє протягнув шоу. І ось бяда ночі додому не дійшов. Бо не тутейший гіцаль, інший правді свят, отправив капітана у значно лепший світ. Вау, установи пітналь, карчме червоний штраль. Нікого не цікавить високая мораль.
музыкам, дзякуй. Спадарства, ну тут пишуць нам, што вось адзін з гледачоў учора святкаваў дзень народзінаў, а сёння глядзіць канцэрт Крамбамбулі і п'е віскі з яблычным сокам. Ну давайте павіншуем хлопца ці мужчыну, я не ведаю. Віншуем з днём народзінаў. Віншуем з днём Якщо народзінаў. віскі з соком, то хлопця, а, конечно, просто віскі, то мужчину. Тут уже асабістыя перавагі, нічога. Чекайте, з яблучним соком треба зубровку. Ну вось, глядзіце, тут уже пачаліся рэцэпты. Слухайце, можа у вас ёсць гісторыі пра вашыя улюбёныя алкагольныя напоі? Хто што любіць увогуле піць? Нейтан пас, Нейтан не ўжывае. Так, а у вас, хлопцы, як? По-разному бывает. Я. Что? А Что я? Не, мне подобается у Польши зубровка. Я п'ю зубровка. Яшчэ падабаецца чырвонае віно. Я калі ад настроя да настроя. Мне падабаецца чэшскі пілснер піва і баварскі аўгусцінер піва. Гэта можна па сутнасці асобна піць, а можна і ўсё разам. Як зноўку настрой будзе, ну і насколькі ў цябе на заўтра будзе здароўе, альбо там выход. Галоўнае, каб усё гэта ў адзін дзень, да? Ну, Галоўнае, конечно, каб усё конечно. адзін дзень, да. Прыгожае, насычанае жыццё жывеш. Тунеядец же ж, ну, в Беларусі ж напісана. Ну, я схиляюся до червоного вина сухого. У вас ёсць нейкія любімыя гатункі? Ай, не, их не может быть. У меня нема улюбленого письменника, поэта, музыки, фильма, твора нейкага. Вино так само, но все такое смачное. Все такое цікавое, все такое розное. А ну-ка назовите 3 улюбленных саксофонистов. Ракелян. Вот я так вот, все. Він, бачите, ось такий ось. от. Вишняуска, Лявон, Вишняуска. Ну, на другім місці, до речі. Лявоня, да. треба було 3 рази Аракелян сказати. Ні, ну хопіть, а на третьому місці червоне вино просто. Ну, нормально. По-разному бывает. Так само бывает червоное вино, бывает виски. Я люблю Бушмилс или Джеймсон. Вот. Горелку не люблю. Вельми редко я уживаю. Але ж коли бывает такое, например, ось у походе на природе, на рыбалочке, здесь сальца дрежать, и цибульки зеленые, хлебца Треба черного. было с этого починать. Душу, што ж ты тратиш душу, а? Мамонов, Ракелян, вам слово. Я не п'ю. Уже хвилини 4 тому, ну, могу сказати. Добра, раз такая тэма пайшла, хацеў бы адзначыць, мне вельмі падабаецца піва Ломжа. Яно вельмі недацэнёнае, але гэта Реклама пошла. файнае польскае піўко. Дзякую. Яно з Подляша. Отрымліваецца, это беларускае, можна сказаць. Ломжа хіба з Подляша? А якое смачне з медом. Ой. Рамку, так. Мы зараз на гэту тэму... Так, ну я бачу, што трансляцыя выходзіць з-пад кантролю, тому давайте паразмаўляем. Гурт Крамбамбуля, Саня. Ну так. Дарэчы, тут нам у чаце зараз прыляцела асабістае прывітанне для Пашы Ракеляна, таму што глядзяць трансляцыю з Еревана і перадаюць вялікае прывітанне. Баревдес. Цава цена. Спадарства, апошні альбом Крамбамбулі у 2015 годзе, калі не памыляюся. Чаму такая доўгая паўза? Калі чакаць новы студыйны матэрыял? Быў жа сінгл толькі адзін у мінулым годзе. Ну, будзе яшчэ хутчэй адзін сінгл. У Так. позаміну. Ну, хотелось бы верить, что неўзабаве, но, может быть, праз пару месяцев, праз 3 месяца Я так паглядзім. разумею, Мы справа тым, што калі мы абвяшчалі, што мы сыходзім у лясы, прэса гэта успрыняла як тое, што мы просто пакідаем сцэну назаўсёды. Хаця я пару разоў так нерашуча сказаў, мы просто больш не будзем записывать альбомаў, а будзем пісаць сінглы. Но альбома больш хутчэй за ўсё не будзе, таму што мы пра ўсё выказаліся і будзем пісаць нейкія 2 песні, 1 песню выкладаць. Но гэта праігнаравалі абсалютна. Засталося толькі, што Крамбамбуля пакідае сцэну, сыходзіць в лес. Всё. Хаця пасля гэтага мы яшчэ неаднаразова ігралі ў Беларусі. І нават канцэрт быў адзін такі магутны. Нават у лесе. У прайм-холе і ў лесе, так. Ну, розныя былі акцыі. Ну, потым нам, безумоўна, давялося ўжо глыбока ў лесе занурыцца, каб потым вылезці ў мінулым годзе, нарэшце. Лявоня, ну давайте будем шчырымі. Ну давайте уже откроем такую тайну, что мы плануем все ж таки развітальный тур. Ну,
Ну, але ми так, Скорпіонс. калі Скорпіонс скончить. А, Так. о, Это это не ваша хутка, умова, бо так? это не хутка будет. Ну, ми плануємо. Ну, это ж годов 15, я думаю. Ну, дай Боже, і 20. Ну, там. Перший концерт розвітальний уже Скорпіонс був десь, мені здається, у Ручі 2003 Не чи так. 2002 год, ну это щось было. таке, Скал Ручі. Слухайте, ми вже заговорили про концерти, так? У вас ёсць вось нейкія гурты мары, на які б хацелася трапіць на канцэрт, але не каб атрымаць нейкае эстэтычнае задавальненне, а каб просто праарацца, каб дурным голасам параць любімыя нейкія песні з дзяцінства ці нешта такое. Ну, у меня аккурат я хотел сходить, але не атрымалася, бо мы были в отъезде, якраз выступали тут у ПГР Народом, выступали Queens of the Stone Age. И у меня не атрымалася туды потрапіць. Шкада, так. Я Я таксама можу- вельмі люблю гэты гурт. Я, може, невеличку рекламу зроблю. У мене є улюблений гурт, який ніхто не ведає. Такий луганський гурт під назвою «Ботаніка». Все же все, реально, Мару трапились на їх концерт, але, ну, реально, справа в тому, що я не граю, там, що там рюмочная Взюзіна, там, на 15 чоловік. Ну, але, ну, може бути, коли-небудь, коли не помрусь, бо хлопці вельми кепсько виглядають, звісно. Но, ну, послухайте хто-небудь, коли не слухав, «Ботаніка». Теперь придется слухать. Саня, у меня что пытаться? Ну, я якби, ну, Металлика, я ж уже і був, і, ну, і їжджу. Наступний раз, коли... Гурт на всі випадки на Ну, життя, розіграш- так? конечно, у меня ж, якби, я не об'єктивно питання таке. Паша, у тебе? Ну, я слэмлюся на дай дарогу хожу заўсёды, калі мне трэба, вось як ты кажаш, праарацца пра гэта саме. Я вельмі класна танцую. Толькі адзін мужчынскі танец, слэм называецца. Вось. Я там люблю на дай дарогу паслэміцца. Клас. А так, ну што, я вось быў недавно на гэтым, на Foo Fighters. Ну, вельмі кайфануў, гэта, ведаеш, такі гурт Ага. для мяне, ну, сакральна-сентыментальны, скажем так. Разумею. Ну, вось. Спадарства, нам прыляцела пытанне ў чат ад гледача, які перадае пытанне ад свайго сыночка. У якім узросце у Лявона ўзнікла жаданне займацца музыкай? Сыночка, дарэчы, таксама ж завуць Лявон. Ну, досыць позднім. Не, займацца музыкай у меня рано ўзнікла жаданне, але я просто не займаўся ёй. Не было магчымасці займацца музыкай, але, ну, першы, калі мы стварылі гурт, мне было 15. Это позна, безумоўна, для музыкі. Не, для першага гурта гэта не позна, мне падаецца. Ну, я просто не ўмеў іграць тады. У працэсе вучыліся ўсе ў працэсе іграць, і я таксама ў працэсе, ну, дарослення этого гурта, я таксама вучыўся іграць. Карацей, як мага раней пачынайце і вучыцеся. Не абавязкова адразу класна граць на інструментах, просто трэба з чагосьці пачаць, а далей вы станеце класікам беларускай музыкі. Вось, калі ласка, вам прыклад на сцэне зараз стаіць. Спадарства. Слухайце Александра Чарнуху. Ён кепскаму не навучыць. А не саладуху. У нас зараз уже пачынаецца сапраўдная спёка, падбіраемся да усенародных хітоў, але зараз прагучыць вельмі такая меланхалічная прыгожая песня. Я яе вельмі люблю, таму што яна мяне некуды вяртае у такое, ну, дзяцінства, нейкія цёплыя ўспаміны. Лявон, калі ласка, раскажыце, як пісалася гэтая песня? Я напісалася таксама несур'ёзна, як і ўсе песні з першага альбому. Просто мы думалі написать альбом про розныя напоі розных народаў, розных краінаў. І мы думалі, што мусіць быць нейкая французская нотка, і пачалі калупаць гэтыя акорды французскія, глядзець. Я падумаў, пра што яна мусіць быць? Віно неяк банальна, абсент, ну, вось абсент. Ну і мы так у працэсе нейкай ствары. А як яно было, я не памятаю дакладна, таму што сапраўдны творчы прадукт ты не ведаеш, як ствараеш. Неяк яно стварылася, і вось ёсць. Спадарства, гучыць абсент. Слухайце, спявайце разам з гуртом І данаце. танчыце парамі.
Франції. Кав'ярня, притік і абсент. Міхтіть напереді роздання. І свічка на столі згасає. Учора ці сьогодні, яшчэ ці ўжо растуць парасоны под цёплым дождем. Усё лету темно и веры нема сабе. Усё нереально, нібыта ў сне. Ночная кавярня, огни у окне. И водор растания, полынный напой, абсент. Усё ў жыцці не назаўжды. Праходзяць летнія дажджы. Усё минае, усё знікае. Тугою зменіцца каханне. Учора ці сёння, яшчэ ці ўжо растуць парасоны под цёплым дождем. Усё лето темно и веры нема сабе. Усё нереально, нібыта ў сне. Ночная кавярня, огни у окне. И водор растания, полынный напой, абсент. Французы кажуть селяві. Як буду жити, ти живі. Запомним ми кав'ярню гету. І пах розстання, і абсенту. Учора ці сьогодні, яшчэ ці ўжо растуць парасоны под цёплым дождем. Усё лету темно и веры нема сабе. Усё нереально, нібыта ў сне. Ночная кавярня, огни у окне. И водор растания, полынный напой, абсент. Учора ці сёння, яшчэ ці ўжо растуць парасоны под цёплым дождем. Усё лету темно и веры нема сабе. Усё нереально, нібыта ў сне. Ночная кавярня, огни у окне. И водор растания, полынный напой, абсент. Ну, давайте далі грати. Поехали. Як ви провели гэтае лето? Зараз будзе справаздача, як мы правялі гэтае лето. Вы пыталіся, мы адказваем.
Я думаю, фальш-старт. Мы не так провели. Не так мы провели Ну, гэты. что я? Як ми поїхали туди відпочивати, зовсюди світить сонце, про сніг і відчувати. Як ми поїхали відпочивати туди, зовсюди много неба і соленої води. З раниці пішли на тих устаться єдина, а на завтра все лежали, голова болела нам. Потім нападали ми у пари дівчини, а на завтра все лежали, не пішов у кофелін. Давай, давай, відпочивай, вай, вай. Тут туристи, авантуристи, усе приємно. Усьо корисно, тут туристи, авантуристи, морські виспи, Буена-Віста. Мы поехали в экскурсийное бюро, ночь в курсе проходила по барах и бистро. Мы полезли в городе облаки и орлы, МШС и нас с тобой про 2 дня тут взяли. Потом нам цыганки накатали добрый лед, ручку так позолотили, шушки там были до слез. Потом нападкали мы в баре женщина, на завтра все лежали, не пошел он конферен. Давай, давай, отпочивай, вай-вай, тут туристы, авантуристы, усё приємно, усё корисно. Тут туристи, авантуристи, морські виспи, Буена-Віста. Ну, якщо закінчилося курортне життя, так і море не побачили, а так судомо все. Почекай, ось ми до починку отпочнем, із-под подібного тіла я отпочивай почнем. Давай, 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 отпочивай, вай-вай. Тут туристи, авантуристи, усё приємно, усё корисно. Тут туристи, авантуристи, морські виспи, Буена-Віста. Туристи, авантуристи, усё приємно, усё корисно. Тут туристи, авантуристи, морські виспи, Буена-Віста. Для вас прозвучало. Дякую, дякую. Концерт наближається до свого логічного завершення. На жаль, це на щастя. А ви давайте все ж таки кажіть, що ви там робите, пишіть нам, пишіть. Робіть справоздачу, нам вельми цікаво. Да, до речі, було б класно, ну, порозмовляти там з публічністю. Ну, чому ви Как не... же поговорить? Чому нема фідбеку? Як же поговорити? Давайте, ви слухайте тільки і глядіть. Давайте пишіть, що у вас відбувається там на углу. Що в Білорусі? Давайте, ми чекаємо. Тому що ще 2 пісні практично, ну 3. Ну і коли біс буде, то ще 8, а так ні. Мне обрыдло веселиться, мне обрыдло пить курить. Потому решил жениться, бо хочу семью створить. Мама дорогая, справа молодая, и никто не может ведать, что я хоть чекаю. Ось дівчина стала чину, пролізь ми їй як машина. І готує смачний торт, правда, стару чистий чорт. Мама дорогая, справа молодая, тільки мені не безподобна дівчина такая. Ось дівчина з Рахачова, приїжджайте розказ. Тільки скаже пару слов, хоть ти уші стискай. Мама дорогая, справа молодая, тільки мені не безподобна дівчина такая. Прихожу я з моєї лівої вусти, як червоний мак. Тільки все глядіть налево, ну это кепський знак. Мама дорогая, справа молодая, тільки мені не безподобна
Вось гэта сапраўдны раскалбас, вось гэта я разумею. Як вам наш усебеларускі карпаратыў, ці падабаецца? Ці вы ўжо спяваеце, ці сарвалі свае галасы? Спадарства, пішыце ў чаце. Паша, трымайся. Беражы сябе, калі ласка, табе яшчэ ў Вільню ехаць. Спадарства, у нас яшчэ ёсць песні, але аукцыён працягваецца. У вас яшчэ ёсць шанец, цудоўны шанец атрымаць карціну самого Лявона Артуровича Вольскага, якая будзе ў вас прыгожа вісець на сцяне, і вы будзеце ўзгадваць пра гэты канцэрт як пра нешта неверагоднае, эксклюзіўнае. Таму хуценька данаце, каб падтрымаць яе, дашлем у любую кропку гэтага свету. А пакуль у нас пытанне з чату ёсць. З кім Крамбамбуля хацела б зрабіць калабу? Ну, мы адкрыты да супрацы з рознымі музыкамі. Галоўнае, каб яны, ну, там, былі таксама пэўных поглядаў. Хаця ў нас унутры нашай каманды людзі абсалютна розных поглядаў. У тым ліку і палітычных. Так. Насколькі розных? Не, ну не настолькі, што там за дыктатуру. Чырвона-зялёным, Хтось там выступае там за тое, што самы лепшы прэзідэнт Лукашенка. Не настолькі не. Ну, унутры дэмакратычнай плыні по-рознаму людзі бачаць будучыню нашай краіны. Окей. Слухайце, пра дэмакратычную плынь. Зараз шмат хто кажа пра тое, што задзяўбалі гэтыя навіны, задзяўбала гэтая павестка, хочацца проста абстрагавацца, пажыць сваім спакойным жыццём, проста утульным у зоне камфорта, паслухаць нармальную песню. У вас няма такога жадання проста пісаць, вярнуцца да застольнай тэматыкі, пісаць вось гэтыя вясёлыя песні Крамбамбуля? Не, ну калі каму хочацца, так і трэба так і рабіць, я думаю. Калі неадольнае жаданне не чытаць навіны, слухаць вясёлыя песні, то ў свеце вясёлых песень проста безліч. Напрыклад, Гоголь Бардэла можна паслухаць, і будзе весела і класна. Цудоўны гурт, дарэчы, у якім граў беларус, баяніст Так, Паша. ён граў на баяне. Так, ну і, дарэчы, Гуць, ён пастаянна, ён ведае пра сітуацыю ў Беларусі, пра гэта гаворыць у інтэрв'ю сваіх. І нават ён адзін раз ставіў, я не ведаю, ці адзін, на сваім дыджэйскім сеце ён выкарыстоўваў песню «Прадай гітару». Клас, не чуў пра такое. Ну так было, і нават было відэа, но это было давно. Ну, ёсць, здаецца, я табе спасылачку скіну. Супер, было б цудоўна. А як вы ўвогуле ратуецеся ад навін, якія вось паўсюль проста? Так іх можна не чытаць. Вы не чытаеце? Не, я чытаю. Але можна рабіць, можна... Я на будучыню сабе роблю такі прагноз, што можна не чытаць, калі будуць нейкія такія вельмі сур'ёзныя навіны, іх все равно все будуць ведаць, і ты пра іх даведаешся у момант проста. Дакладна, так ці інакш мы заўсёды в этой повестке дня знаходзімся, просто залежыць ад рэсурсаў у мяне, напрыклад. Ведаеш, калі там ёсць ужо там рэсурс, гэта ўсё, ну, акунацца, глядзець там як што адбываецца новае, то тады ўжо да. Трэба, ну, як паляцы мовяў, быць на бежонцу, не? То есть, ну, заўсёды сачыць, што адбываецца. Але ж калісьці бываюць так, што проста, ну, мэтанакіравана проста атрызаеш ад сябе, ну, гэтую інфармацыю і займаешься нейкім там прыватным жыццём. Гэта таксама важна. Бачите, у меня есть рецепт этой справы. Ну, вчера я вот там читаешь, там белорусскую, там когось посадили, там когось закатовали, там украинские новины, там что-то там прилетело, люди знову закинули. И я просто тогда треба отчинить литовские новины, там у Жвірінесі бачили лісу. Коли побачите лісу, телефонуйте, у Лесгаз. Ну, и так, и ты под ней трошечки так, ну, врівноважно. Думаєш, ну, в принципі, можна жити ще. Ліси живуть, і я не очень. Котики в інтернеті заўсёды ратують менталочку. Так. Ну, і ліси у Жвірінесі, ну, так само. Слухайте, хацеў з вами вот што абмеркаваць. Крамбамбуля запісала багата хітоў, але вось такое пытанне, ці магчымы хіт такі, які будуць памятаць праз 20 год у 2026 годзе, калі ўсё вось так мяняецца проста, і ты не паспяваеш адну песню паслухаць, ужо табе пхаюць алгарытмы іншую. Ну, все магчыма ў гэтым свеце. Чаму немагчыма? Просто мы ніколі не імкнуліся, каб напісаць хіты, яны самі напісаліся. Мы не ставили такой, як Дітер Болін, такой задачи. Вот я напишу зараз, возьму этого солодкоголосого Томаса, і ми як дамо, дик дамо. Я трималася. Но ми так не працюємо, звичайно. Я да чаго? Просто зараз прилетела яшчэ одно пытанне ў чат про тое, што не хочацца карыстацца гэтымі споцифаямі усімі. Ці ёсць Крамбамбуля на CD, ці на вініле, ці можа на касетах? Крамбамбуля ёсць на
На CD, але это в прыватных калекцыях, оно не прадаецца уже даўным-даўно. А можа вы накладвеннікі плануеце, ну, на якіх-небудзь фізічных менавіта носьбітах? Гэта цікавая ідэя, мы падумаем. Добра, што вы гэта сказалі нам. Можа быць, сапраўды ёсць запатрабаванне, на касетах можна выпусціць. Так. Спадарства, калі у вас сапраўды ёсць такое запатрабаванне, пішыце пра гэта ў чат, калі назбіраем дастаткова замоваў, то давайте зробім наклад, выдадзім крамбамбулю і ўсім будзе шчасце, таму што зараз фізічныя носьбіты набіраюць сілу, і мне падаецца, людзі хочуць проста мацаць рукамі, слухаць вось гэтую музыку ад пачатку да канца, менавіта альбомамі, і вось акурат фізічныя носьбіты гэта дазваляюць зрабіць. Асабліва вініл дазваляе зрабіць гэта. Так. Нават можна Рыгору Геннадьевичу Азарёнку даслаць. Ты ж знову пра это... Порадуется человек. Но... ну ладно. Халера на Азаронку. Добре. Спадарства, у нас Лепса. настала чарга сапраўдных хітоў. Суперхітоў на ўсе часы, таму зараз крычым, спяваем, тупацім нагамі, каб усе суседзі пачулі. Галоўнае, каб міліцыю не вызвалі. Спадарства, усе беларускі карпаратыў працягваецца на сцэне крамбамбуля. Понаехало гостей с иншаземных областей. Вось приехали усе, мистер, пани, ермешье. Сеньоров и мадам, проходите, господа. Вось приехали яны, и панямки, и паны. Суворы катаклизмов со своих капитализмов. Гости, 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 ёсць няма гости. Гости, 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 с кем стидести, штости, штости. Подяли тады мужчинаў у музей войны айчынай. Повели тады жанчынаў, мы на каву капуцина. Усе по-рознаму балабочуць, капучыну піць не хочуць. А з музею гостю подай, снесли пару пулеметов. Кажуць, гэта нам карысна у змаганні з глобалізмам. А яшчэ карысна нам самогонки по 100 грамм. Гости, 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 ёсць няма гости. Гости, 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 з кім стидесці, штосьці. Гости. Любяць гости самогонку, маюць густ даволі тонкі. О, текила, ром и виски, это все поглобались. Вось развітвацца ўжо час, што ж чакайце ў госці нас і рыхтуйце там свае. І вось зараз вы перад сваімі экранамі мусіце сказаць два сакраментальныя словы, і мы іх павінны пачуць. На біс. І рыхтуйце там свае. Ну, неяк так, так. Трэці раз, трэці, залаты дубль. І рыхтуйце там свае. Ой, і драмбуе. Улодой стрес, квадро. Гости, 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 ёсць няма гости. Гости, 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 з кім стидесці, штосьці. Гости, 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 ёсць няма гости. Гости, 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 з кім стидесці, штосьці. Гости, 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 ёсць няма гости. Гости, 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 з кім стидесці, штосьці. Гости, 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 ёсць няма гости. Гости, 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 з кім стидесці. А зараз співайте ви!
Тости, скизи, тести, штости. В наступной песне будет такси самый конец. Что вы? В наступной песне так само так будет скончаться. Что вы так? И вось яна. Гэта каралева менскіх двароў і завулкаў. Это нефармальны гімн Беларусі свабоднай. Зараз вы яго пачуеце. Не, чекайте, треба Не, Лявоня. Не, що таке? Треба потягнути паузу. Ну, я... Да, за паузу. Одразу І взяли, Васяна. так і продали. Ну, давайте так. Наприклад, які історії? У 20-м годі ми з вами так само грали дворові концерти. Мы с вами играли в московском РОД. Коля, да, недалеко, да. Ось гэтая песня менавіта, ну... И не только мы играли эту песню в 20-м году. Ну, докладно. Мне здаецца, у 20-м годзе больш за ўсё гэту песню граў я. Прабачце, так што просто вывучыў гітару- я ва ўсіх мажлівых танальнасцях, уздоўж і поперак, яна мне нават сніцца дагэтуль. Як вы думаете, что это за песня? У сонном паралічы. Шановные телеглядачи, что же это за песня может быть такая? Одного дивно. Никто не ведает, не? Мечты збываюцца, напэўна. Яна. Летящей походкой? Да, може бути. Що ти музикаєш? Калі раптам адчуеш камунальныя пахі, жыццё цябе возьме пятлю. Зразумееш тады, што тры чарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю. Калі выйдзеш у горад ці залезеш у горы і з людзьмі усталюеш кантакт, зразумееш тады, што і сёння, і учора наша месца на трокі так разам. Ты не чакай, чаканне достала. Ты не чакай, ты не чакай. Не было Галилея и Боба Марлея, не было Сальвадора Дали. И Ленина, не Ленина, не Карла Линнея, и ты не чарапахи были. Ты не чакай, чаканне настало. Ты не чакай, ты не чакай. Каб любіць Беларусь, нашу мілую маму, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады, пад тваімі нагамі тры сланы нерухома стаяць. Ты не чакай, чаканне настало. Ты не чакай, ты не чакай. Ты не чакай, чаканне настало. Ніхто не чакае, і ты не чакай.
Гаспадарства, я спадзяюся, што вы адчуваеце зараз тое, што адчуваю я. Па-першае, неверагодную асалоду ад гэтага канцэрту, па-другое, еднасць. Так прыемна, што усе мы зараз побач, усе мы разам і глядзім гэтую трансляцыю з кожнага куточка гэтага свету. Дзе б мы зараз не знаходзіліся, мы разам, і гэта наш сапраўдны усебеларускі карпаратыў. Дзякуй вам за то, што вы зараз з намі. Дзякуй цудоўным музыкантам, якія гэтае свята робяць для вас. Дзякуй вам за падтрымку, таму што кожны ваш данат – гэта сапраўды неверагодная падтрымка для нашай справы. Гэты праект існуе дзякуючы вам, і калі вы падтрымліваеце яго, мы можам планаваць наступныя канцэрты, а яшчэ вы, менавіта вы даеце магчымасць людзям унутры Беларусі трапіць на канцэрты любімых гуртоў, на якія яны не могуць схадзіць. І гэта вельмі неацэнна для нас. Дзякуй вам за гэта. Я б хацеў зараз, каб вы ўбачылі на экране імёны ці нікнеймы тых, хто падтрымлівае гэты праект стала, робіць гэта штомесяц. Асаблівую падзяку я хачу сказаць Мова Неўрова, раскошнай Аўдзі, Анастасіі і Ірыне. Дзякуй вам шчыра за тое, што вы падтрымліваеце Сепультуру Элайф і даеце магчымасць беларускім гуртам выступаць. Гаспадарства, у нас застаўся час для апошняй песні. Я б хацеў, каб мы заспявалі яе ўсе разам, дзе б не знаходзіліся, каб уся планета пачула нашыя галасы, таму што гэтая песня вельмі важная для кожнага з нас. Я развітваюся з вамі, а на сцэне гурт Крамбамбуля. Ну і мы нарэшце з вами развітваемся. Всяго найлепшага. Не чытайце навіны, беражыце сябе. Всяго найлепшага. Запрашайце нас на заказнікі і карпаратывы. Будьце ў курсе музычнага беларускага жыцця. Пакуль. Да пабачэння. Простые словы, простые рэчы, хлеб на стале, полымя ў печы. Гэта так проста, гэта так добра, як з галавою залезці пад коўдру. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Прысенкам сінім зімовай парою у доме бацькоўскім усё так знаёма. Ёсць ім сагрэцца, ёсць дзе схавацца у доме бацькоўскім у матчынай хаце. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Усё так надзейна, усё так грунтоўна. Што тут дадаць? Ну хіба што нічога. Можна жыць далей, дзень прыйдзе новы. Добранач паненкі, добранач панове. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы.
Простые речи, простые словы, простые речи. Давайте разом з нами ви тепер. Простые словы, Прям чей співаємо. простые речи. Давайте з дивочною групою співаємо. Ви Простые речи. разом з нами. Простые словы, простые речи, простые словы, простые речи, простые словы, простые речи, простые словы. Усім дякуємо. Гэта була Камбабуля. Дякую!